Вітаю гаспадарства. Цікавыя навіны ў гэтым свеце працягваюцца. Россия атаковала Польшу. Будем называть своими именами. Дроны залетели на тэрыторыю Польшчы. Ёсць там нейкія пашкоджанні. Ідзе разбіральніцтва, але зразумела ўжо, што гэта правакацыя і яна будзе да той ступені, пакуль Россия не атрымае пізды. Давайте троху по гісторыі. Памятаеце, две чеченскія кампаніі, увесь свет маўчаў. 2008 год Грузія постраждала ад России, 2014 год Украина, 2022 год Украина. І пакуль людзі ва ўсім свеце не зразумеюць, што з Расіяй нельга дамаўляцца, што расейцы гэта не людзі, гэта вар'яты, немагчыма з імі весці нейкую камунікацыю ідэалогію, то будзем страждаць. Таму, як па мне, тут усё відавочна, але трэба ўсё ж таку прыйсці да таго, і на такога роду правакацыі павінны быць сапраўдныя адказы. Напрыклад, взяць тых расейцаў, якія жывуць у Еўропе, і адправіць дамоў. Любят яны Путина, супраць яны вайны, хорошыя яны рускія, нехарошыя. Хорошы рускі, я нагадаю, гэта той, які ў пакеце ляжыць, і ён ужо нікому не перашкаджае. Чаму я бачу вырашэнне праблемы такім спосабам? Таму што тыя неабыякавыя расейцы, якія супраць вайны, напэўна, крута выступаць супраць вайны ў Еўропе. І ў іншых краінах. Калі трэба вырашэнне пытання, гэта пажары рэвалюцыі. Тобто тыя, хто супраць вайны, выходзьце і ахвяруйце сваімі жыццямі, так як ахвяруюць іншыя краіны. А я ўжо казаў: Чеченія, Грузія, Украіна. Другі момант, павінен быць адказ. Адказ павінен быць жорсткі, моцны. Калі з тэрыторыі Польшчы не гатовы раз ляпнуць, то дайце зброю і дазвол Украіне. Таксама гэта будзе вельмі добра дзейнічаць. Для мяне відавочная сітуацыя: пакуль існуе Расія, пакуль існуюць расейцы, існуе пагроза нашым жыццям. Яны там існуюць, жруць лайно, што-то там павізгіваюць, лепёшкі кароўе запускаюць, гэта іхнія традыцыі, на пляшках сядзець і так далей. Яны як хочуць, няхай жывуць. Але калі страждаюць ужо суседзі, іншыя краіны, іншыя нацыянальнасці, людзі, то трэба ставіць тут кропку. Яшчэ ёсць, сёння падзялюсь сваёй такой асабістай навінай. Мяне ўсё ж таку зволілі. Рапарт я напісаў 20 чэрвеня, сёння ў нас 10 верасня. Амаль што 3 месяцы звальнення. Нагадаю, што звальненне не па маёй ініцыятыве. У мінулым роліку я пра гэта казаў, калі цікава, можаце паглядзець. Таму хутка закрываю пытанне ў Еўропе. Дзень-два, на гэтым тыдні, карацей, я ўжо выязджаю. Закрываю пытанне ў Еўропе, якія накапіліся, у тым ліку і палітычныя. Пра гэта я здыму асобны ролік. І павяртаюсь зноў ва Ўкраіну, таму што вайна працягваецца. Хаця з такімі падзеямі, можа быць, і ў Польшчы ўжо пачнем ваяваць. Канешне, не хацелася б. Таму робім высновы і ідзем да перамогі разам. Асобны дзякуй тым, хто адгукнуўся на мой збор. Я на днях выкладаў ролік, і зноў капілка пачынае папаўняцца. Вельмі удзячны. І ўжо там прыблізна 500 еўра. Хто яшчэ жадае, калі ласка, далучайцеся. Усё ў нас атрымаецца. Вось такія суровыя рэаліі, але натхняе тое, што ў нас ёсць будучыня, за якую мы будзем змагацца. Нашае жыццё, яно, зараз складанае, але мы ўсё робім дзеля таго, каб была лепшая будучыня. Да перамогі разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Неяк жыве Польска!